Сегодня у Гомеля налічується больше 190 об'єктів, які мають статус гісторико-культурних каштовностей. Наприклад, ось гэты дом громадянських обрядів серед гомельчан, і он відомий ще як былий домик урача, год побудови 1903. При гэтым спіс аб'ектаў, якім прысвоены такі статус, пастаянна пашыраецца. У жніўні гэтага года, напрыклад, Савет міністраў уключыў у яго яшчэ 12 гомельскіх будынкаў. Хутка на іх павінны заявіцца ахоўныя дошкі. За іх наяўнасцю сочаць адпаведныя службы гарвыканкама і раённых адміністрацый. Да апошняга часу такой дошкі не было толькі на адным гомельскім будынку, які знаходзіцца ў прыватнай уласнасці, але ўрэшце і гэты гаспадар пагадзіўся з патрабаваннямі ўладаў. Зразумець яго можна. Помнік гісторыка-культурнай спадчыны не падлягае перабудове. Іншая справа, што шэраг аб'ектаў паспелі перарабіць яшчэ да таго, як яны атрымалі адпаведны статус. Яскравы прыклад – сядзібна-паркавы комплекс, былы фальварак Багуслаўскага. Непасрэдна сядзібны дом адрамантавалі ў сярэдзіне 90-х, прычым зрабілі гэта не вельмі прафесійна. Астатнія 7 пабудоў, узведзеных у сярэдзіне 19-га стагоддзя, гісторыка-культурнымі каштоўнасцямі не з'яўляецца да гэтага часу, а таму адносіны да іх адпаведныя. Праўда, пасля таго, як на іх звярнула ўвагу гомельская пракуратура, сітуацыю вырашылі выправіць. У адміністрацыі чыгуначнага раёна стварылі рабочую групу, якая выехала на месца. Изучили историческую ценность данных объектов и техническое состояние. По итогам были составлены акты, и нами будет предложено, чтобы три объекта, это конюшни, включили в государственный список, а четыре объекта будем, конечно, просить, чтобы заморозили, так как техническое состояние неудовлетворительное. Одна з праблем захавання гісторыка-культурнай спадчыны – размяшчэнне на іх рэкламы. У прынцыпе, адпаведны дазвол атрымаць можна, але не ўсе ўладальнікі жадаюць гэтым займацца. Яшчэ адно пытанне – патрыманне такіх аб'ектаў у належным стане. За апошнія 8 гадоў з рэспубліканскага і абласнога бюджэту на гэтыя мэты выдаткавана каля 620 тысяч рублёў. Яшчэ 90 тысяч толькі сёлета на патрыманне парадку накіравалі ўладальнікі і арендатары. У нас большинство это объектов архитектуры, они, безусловно, требуют финансирования. Поэтому это основное поле проблемное, это привлечение не только бюджетных средств, но и спонсорских. То есть все те балансодержатели, которым являются не только государственные структуры, но и частные, сегодня участвуют совместно с нами в исполнении законодательства. Сегодня сярод объектов гісторыка-культурнай спадчыны Гомеля – помники архитектуры, культуры и археологии. Але увага будет уделяться не только им. У адпаведности с указом президента об удосконаливании аховы археологических объектов и археологических артефактов до 1 мая наступного года будет проведена инвентаризация у всех школьных музеев с наступным складанием агульного реестра музейных каштовностей. Олег Сентюров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».